14 ліпеня 1938 году ужо па поўначы на невялічкай станцыі ў Высокім Літоўскім на Палессі затрымаўся цягнік з дачэпленым запламбаваным вагонам. Там быў таемны груз з СССР у Польшчу, а менавіта парэшткі караля Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Справа ў тым, што ленінградскі касцёл святой Катажыны меў быць разабраны, а парэшткі захоўваліся акурат там. От і перадалі. Што гэта? Дыпламатычны акт добрай волі ці чорная метка для Польшчы за год да савецкага нападу? Мяне завуць Васіль Калач. Сёння пагаворым пра апошняга манарха Рэчы Паспалітай караля Стася, як яго звалі недобразычліўцы. Ці сапраўды гэта быў геданіст, эстэт, бабнік, які прадаў дзяржаву? Або рэфарматар, рэаліст ды стваральнік фундамента на будучыню? Даглядзіце да канца, ды вырашце самі. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Род панятоўскіх гербу цяля не быў магнацкім. Хутчэй сярэдняга звяна шляхта з Берасцейшчыны, але, дзякуючы маме, Канстанцыі з Чартарыйскіх, малады Стась мог чуць сябе магнатам, бо Чартарыйскія – гэта фамілія, адна з кіруючых алігархічных груповак. Гувернёры вучылі хлопца мовам, логіцы, інжынерыі, архітэктуры. У 18 год ён ужо пасол. Далей стольнік вялікі літоўскі, канешне ж, гранд-тур. Абавязковае падарожжа на захад, каб зразумець, чым жыве свет. Дрэздэн, Вена, Парыж, Берлін. Яго ментарам стаў брытанскі дыпламат Чарльз Ханбуры Уільямс. Акурат ён прывёз Панятоўскага ў Пецербург. І тут, як гром з яснага неба, каханне. Яму 23, малады прыстойны арыстакрат. Ёй 26, і яна вялікая княгіня замужам за царом Петром III. Канешне, размова пра Кацярыну. У іх нават нарадзілася дачка Ганна, але хутка памерла. Панятоўскі вярнуўся ў Варшаву, а Кацярына ў хуткім часе пазбылася нялюбага мужа ды сама стала царыцай. Але на месца Панятоўскага прыйшлі іншыя, больш маладыя і амбітныя каханкі. Стась і Кацярына сустрэнуцца значна пазней, і гэта будуць зусім не рамантычныя адносіны. На троне тым часам быў Аўгуст III. Паглядзіце наша відэа пра сасаў, каб зразумець атмасферу. Краіна ўжо далёка не самастойная. То бок Панятоўскі ані году не жыў у суверэннай дзяржаве. Свае справы вырашаюць дзве асноўныя групоўкі – патоцкія ды фамілія чартарыйскіх. Яны абапіраюцца на знешнія сілы французаў, прусакоў, маскавітаў. Ну і, канешне, думаюць, што карыстаюцца іх падтрымкай. Насамрэч, выкарыстоўваюць іх. Урэшце, лекцыя караля ў 1764 годзе. Чартарыйскія мелі выставіць ваяводу рускага Аўгуста Чартарыйскага, дзядзьку Станіслава. Але Кацярына ўзгадала пра свайго колішняга каханка ды падказала яго кандыдатуру. Расійскі пасол Кейсерлінг нават пытаўся ў Панятоўскага, ці той хоча быць каралём, або ўсё ж хай каралём будзе дзядзька. Добра буду, пагадзіўся. Ну і вось кампрамісны кандыдат, а затым і кароль гатовы. На першы погляд Станіслаў падаваўся ідэальнай марыянеткай, але ў хуткім часе пачаў гнуць сваю лінію. Разышоўся з чартарыйскімі ды атачыў сябе так званым маладым дваром. Найперш сваімі братамі Андрэем, Казімірам і Міхалам. Яму быў патрэбны новы цэнтр сілы, каб пачынаць. А што пачынаць? Рэформы. Акурат тое, што не дарабілі сасы за 60 гадоў. Але маскавіты ўжо не такія тупыя, як 100-200 год таму. А можа, у Петербургу ўжо зашмат немцаў ды шведаў, каб праводзіць палітыку больш тонка. Яны пачынаюць заліваць грошы ды падтрымліваць апазіцыю. Прычым усіх колераў. Так паўстаюць канфедэрацыі. Пратэстанцкая, пратэстантска-праваслаўная, радыкальна-каталіцкая, і ўсе яны супраць караля. Над усім гэтым калдуе расейскі пасол Рыпнін. Нібы Медведчук пару год таму ва ўкраіне. Шляхта рубіцца за сваю недатыкальнасць, захаванне права ліберум вета, то бок
права зрываць соймы і паралізаваць уладу. Анархія. Для паратунку дзяржавы у 1768 годзе у Бары на Падоллі паўстала Барская канфедэрацыя. Хлопцы нават занялі Вавель і ненадоўга ўзялі ў палон караля. І гэта акурат заварушка стала нагодай для першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. Расія адхапіла землі за Дняпром і Двіною, яшчэ кавалак Прусія і Аўстра-Вугоршчына. Чарговы расійскі пасол Магнус фон Стакельберг, тыпова маскавіцкае прозвішча, праўда, паставіў каралю ультыматум. Пагаджаешся, або на тваім месцы будзе нехта іншы. Панятоўскі пагадзіўся, а ніякага войска, каб абараніцца, ўжо даўно не існавала. Рэч Паспалітая засталася дзяржавай з каралём, гетманамі, судамі, але дэ-факта расейскім пратэктаратам. Вось гэты, даруйце, абрубак, але ўсё яшчэ дзяржаву Панятоўскі і наважыўся перазагрузіць, бо разумеў, гэта апошні шанец, нягледзячы на змрочную цень расейскага пасла ды агентурную сетку ва ўсіх сферах улады. Кароль верыў, што калі зменіць народ, то ўдасца змяніць і свет навокал. Таму запрашаў тлум архітэктараў, музыкаў, мастакоў, навукоўцаў, даследчыкаў, адкрываў друкарні, будаваў тую ж Варшаву. Адно з каштоўнейшых дасягненняў – адукацыйная камісія, якая праз адукацыю мела змяніць чалавека, які жыве ў Рэчы Паспалітай. Не толькі шляхціца, але і мешчаніна. Гуга Калантай, Ігнацый Патоцкі, Юльян Урсын Нямцевіч і іншыя. Гэта была каманда маладых рэфарматараў, якія ўзяліся за стварэнне сучаснай дзяржавы. Што казаць, акурат тады ў нас нарэшце перасталі паліць ведзьмаў. Прыйшла цывілізацыя. А пра вядзьмарства ў нас было ажно 2 выпускі. Гляньце. Пік рэформаў – Канстытуцыя 1791 году. Лічыцца, што пісаў яе сам Станіслаў. Праўкі рабіў Ігнацый Патоцкі. Рэч Паспалітая мела стаць спадчынай, а не выбарнай манархіяй. Гэта дало б троху стабільнасці ды пераемнасці курсу. Новыя правы набывалі мяшчане. Ужо і яны, не толькі шляхта, ставалі народам з вялікай літары. Асновай меў стаць клас уласнікаў, фінансава самастойных людзей, якіх нельга падкупіць, якія самі зацікаўленыя ў дабрабыце дзяржавы. Філасофія амаль як у Айн Рэнд, дарэчы. Чаму сяляне не браліся ў разлік? Бо яны яшчэ наогул слаба разумелі, што адбываецца. Каб іх падцягнуць да ўзроўня грамадзянаў, патрэбен быў час і адукацыя. Не ўсё адразу. Нагадаем, што час абуджэння сялянства надыдзе яшчэ гадкоў праз 70 у лепшым разе. Цікава, што Канстытуцыя дзіўным чынам аб'яднала вакол сабе нават варагуючыя групоўкі. Ды ўрэшце 3 мая 1791 была прынятая. Падчас галасавання спачатку руку падняў кароль, а следам і ўсе астатнія. Народ з каралём, кароль з народам. Воплескі, эўфарыя, але ненадоўга. Тут маленькае адступленне. Па плану рэфарматараў пасля Панятоўскага сталец меў перайсці да роду вітынаў, сасаў. Але чаму не да нашчадкаў Панятоўскага? Дзіка гучыць, але, як пішуць, адной з умоваў Кацярыны для панятоўскага манарха было, каб той не жаніўся. Не таму, што старыя пачуцці, а каб не меў законных нашчадкаў. Таму Панятоўскі да смерці так і заставаўся кавалерам. Жанчыны ў яго, канешне, былі. Напрыклад, Ізабела з Флемінгаў Чартарыйская, жонка Адама Казіміра Чартарыйскага. У пані Ізабелы было 7 дзяцей, усе ад розных мужыкоў. Яе дачка ад караля – Марыя Ганна, якую клікалі Цялкоўна, ад гербу панятоўскіх цяля. Муж, дарэчы, быў у курсе, ды пішуць, нават сам падвозіў жонку экіпажам да каралеўскага палацу. Only business, як кажуць. Была яшчэ Ізабела Любамірская з Чартарыйскіх, жонка Станіслава Любамірскага, вялікага маршалка кароннага. Яны з каролем дык наогул былі кузэнамі. Усіх каханак ды дзяцей Панятоўскага наўрад ці атрымаецца злічыць. Станіславу ж карцела мець пастаянную жанчыну,
Ёй стала Альжбета Грабоўская. Сучаснікі пісалі, што тая мела цудоўную фігуру ды грудзі, як з мармуру выразаныя. Вось яна нават пасля зрачэння з трону паехала з каралём і ў Гародню, і ў Пецярбург. Была з ім да канца. Мела 4 дзяцей, якіх яе муж, генерал Грабоўскі, прызнаваў за сваіх. Вернемся да палітыкі. Чаму Расія праспала Канстытуцыю 3 мая? Бо толькі ў 1790-м скончыла вайну са Швецыяй, а ў 1792-м з Турцыяй. Вока Саўрона ўрэшце звярнулася на Рэч Паспалітую. Стары рэцэпт. Група кансерватараў паскардзілася Кацярыне, што ў іх адабралі вольнасці. Ай-яй-яй! А тая прыйшла на дапамогу. Гэта сумнавядомая таргавіцкая канфедэрацыя. Вынік – чарговы падзел краіны паміж Расіяй і Прусіяй у 1792 годзе. У траўні маскавіты рушылі вайсковыя калоны. Наспех сабраная армія Рэчы Паспалітай не магла ім супрацьстаяць, хоць ужо тады адзначаліся Тадэвуш Касцюшка ды генерал Ёзеф Панятоўскі, пляменнік караля. Баі ўсё ж былі. Шмат пасля пісалі і пішуць дагэтуль, чаму Станіслаў Аўгуст Панятоўскі не стаў на чале супраціву. Чаму хоць не прыехаў на фронт? З іншага боку, прыехаў бы. Пасядзеў бы на падвозе, паціснуў рукі. І што? Труп караля наўрад ці ўратаваў бы дзяржаву ад разбораў. У кожным разе Панятоўскі капітуляваў, а ўсе яго рэформы ляжалі ў руінах. Паўстанне Касцюшкі кароль таксама не падтрымаў, бо лічыў марным. Касцюшка быў натхнёны прыкладам вайны за незалежнасць у Амерыцы, дзе ўчорашнія фермеры разбілі рэгулярныя войскі брытанскай імперыі. У нас гэты варыянт не прайшоў, бо не было таго вольнага фермера з карабінам, які б ваяваў за свабоду і зямлю. Кароль не даў Касцюшку нават сваіх мапаў для арыенціроўкі на мясцовасці, хоць меў. Карацей, не любілі яны адно аднаго. Пасля апошні падзел і адрачэнне ад трону. Цалкам зламаны Панятоўскі яшчэ спадзяваўся, што яго выпусцяць у Італію, але Кацярына баялася, што нешта там будзе камбінаваць, або яго нехта выкарыстае як носьбіта хоць якой легітымнасці. Гэта час прынізлівай высылкі ў Гародню, дзе кароль жыў фактычна пад хатнім арыштам. Пасля Пецярбург. Там Панятоўскага пасялілі ў прыгожым знешне, але сырым і брудным усярэдзіне мармуровым палацы графа Арлова. Там у хуткім часе ён і памёр ва ўзросце 66 год, нягледзячы на добрае здароўе. Некаторыя пішуць, што атруцілі. Як думаеце, маглі? На пачатку я казаў пра перадачу парэштак апошняга караля ў канцы 30-х з СССР у Польшчу. Цікава, што палякі палічылі ганьбай, каб такі чалавек ляжаў на вавалі сярод іншых каралёў. Парэшткі ціха, без розгаласу, завезлі ў Воўчын на малую радзіму, гэта ж на Берасцейшчыне. Той касцёл за саветамі разбурылі ды раскралі. Што марадзёры там шукалі? Золата? Карону? Польскія і беларускія даследчыкі, якія на мяжы 80-х, 90-х туды ездзілі, знайшлі ўжо толькі абрыўкі некалі шыкоўнай гербавай мантыі, невядома, чые косці, смецце ды пыл. Сумнае, але добрае падсумаванне гэтай гісторыі. Не хачу быць адвакатам Панятоўскага, але вось вам правакацыйная думка. Чын Касцюшкі, абсалютна правальны ў вайсковым пляне, быў патрэбны, каб засведчыць волю да свабоды са зброяй у руках. Адукацыйныя праекты Панятоўскага, якія не маглі ўратаваць дзяржаву, усё ж заклалі фундамент будучай эліты, якая ваявала ў арміі Напалеона ды ўдзельнічала ў паўстаннях 19 стагоддзя. А вы як думаеце? Варта яно таго было? Што ўмеў рабіць Панятоўскі на сваім месцы? Пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!